Сябар Ларыса Капеева. Чытач Аліў Ісмаіл, вучань 3 Б класа Вілейскай гімназіі нумар 2. Сяброўства на зямлі такая сіла, што без яго на свеце цяжка жыць. Куды б цябе жыццё не занасіла, старайся гэтым словам даражыць. Жыццё не раз сяброўства нас праверыць, дасць разабрацца з часам, хто ёсць хто. Сапраўдны сябар у цябе паверыць, калі не будзе верыць ужо ніхто. Сапраўдны сябар дараваць умее, усё сіліць зможа, усё сцярпець, заўсёды падтрымае, зразумее, калі ніхто не зможа зразумець. І ён не дасць табе з дарогі збочыць і прыйдзе да цябе раней бяды. Хай нават нехта дрэннае прарочыць, з табою будзе побач ён заўжды. На раздарожжа ён цябе не кіне, дарогай з ім вы пойдзеце адной. У цяжкую хвіліну не пакіне, сапраўду разам кінецца ў бой. І крыўдным словам сэрца не параніць, і радасцю падзеліцца з табой. Ніколі ў жыцці табе не здрадзіць надзейны і сапраўдны сябар твой. Сяброўства на зямлі такая сіла, што без яго на свеце цяжка жыць. Куды б цябе жыццё не занасіла, старайся гэтым словам даражыць.